Прэзідэнт Польшчы Караль Наўроцкі хоча змяніць канстытуцыю краіны. Ці зробіць ён з Польшчы прэзідэнцкую рэспубліку? Ні Дональда Туска, ні Караля Наўроцкага не было на сустрэчы Владзіміра Зеленскага і Дональда Трампа з еўрапейскімі лідарамі ў Вашынгтоне. Як так атрымалася? Што ўвогуле палякі думаюць пра вайну Расіі з Украінай? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за мізноў Максіма Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Кірыл, перад тым, як мы перайдзем да пытанняў Канстытуцыі і сустрэчы ў Вашынгтоне, запрасі, калі ласка, нашых гледачоў і глядачак на сустрэчу ў суботу. Сябры, ужо ў найбліжэйшую суботу, то бок 30 жніўня о 15 гадзіне у Варшаве адбудзецца святкаванне першага дня народзінаў нашага з вамі падкасту «Зроблена ў Польшчы». Падчас гэтай сустрэчы мы запішам новы выпуск разам з вамі ў рэжыме офлайн, пазнаёмімся, паразмаўляем пра наша з вамі жыццё, абмяркуем палітычную сітуацыю ў краіне і проста добра правядзем гэты час разам. Уся неабходная інфармацыя ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Таму запрашайце сваіх сяброў, знаёмых, бярыце сваіх сваякоў, свае сем'і і прыходзьце. Давайце адсвяткуем дзень народзінаў зроблена ў Польшчы разам. Супер. І пераходзім да тэмы выпуска. Караль Наўроцкі, новы прэзідэнт Польшчы, толькі пачаў працаваць, але ўжо хоча змяніць канстытуцыю краіны. Распавядзі, калі ласка. Здаецца, у нашым мінулым выпуску я нагадаў, што вось падчас інаўгурацыйнай прамовы 6 жніўня ў Сейме новы прэзідэнт Караль Наўроцкі выразіў ахвоту, жаданне распачаць працу над новай канстытуцыяй для гэтай краіны. І ў дадзены момант ужо неафіцыйна ёсць пэўная інфармацыя, што прыкладна на стыку верасня і кастрычніка, то бок праз месяц, магчыма, месяц кавалачкам, прэзідэнт створыць раду, у склад якой павінны ўвайсці прадстаўнікі розных палітычных сіл краіны, якая будзе працаваць над тэкстам новага асноўнага закону. А на чале гэтай рады павінен стаць прафесор Дудак. Толькі не той прафесор Дудак, пра якога я люблю вельмі часта ўспамінаць у нашым падкасце, а Дарыуш Дудак, гэта прафесор каталіцкага універсітэта ў Любліне, які з'яўляецца дарадцам прэзідэнта Наўроцкага, а раней быў дарадцам прэзідэнта Анджэя Дуда. Ён прафесор-канстытуцыяналіст, то бок эксперт у гэтай галіне. І так, калі гаворка пра той дзяржаўны лад, які, скажем так, прапануецца, верагодней за ўсё, канешне ж, гэта рэспубліка прэзідэнцкая. То бок адыход ад той мадэлі, якая існуе ў дадзены момант, існуе з 97-го года, калі была прынятая сённяшняя канстытуцыя, і пераход да зусім іншай, зусім новай формы дзяржаўнага ладу і формы кіравання краінай. Але слухай, адкуль увогуле узялася такая ідэя? Ну, не чакаеш ад новага прэзідэнта, аднога чалавека ў палітыцы, што ён адразу будзе намагацца змяніць канстытуцыю. Гэта паказвае, канешне ж, наколькі амбітным з'яўляецца гаспадар Караль Наўроцкі, новы прэзідэнт Польшчы. Па ім бачна, што ён хацеў бы мець больш улада, но і, акрамя таго, гэтае пытанне, яно насамрэч даволі даўно вісіць недзе там у паветры і раз на нейкі час усплывае. А ці правільна я разумею, што ён літаральна хоча перадаць уладу ад парламента і прэм'ера да сябе, уласна? Пераход да прэзідэнцкай формы кіравання, так, у дадзены момант у Польшчы парламенцкая рэспубліка, калі быць больш дакладным, па-польску гэта называецца сістэм парламентарно-габінетова. Так, то бок, канешне ж, абсалютная большасць улады сканцэнтравана ў руках прэм'ер-міністра і ўрада. Цэнтр такой моцы знаходзіцца ў Сейме. То пры пераходзе да прэзідэнцкай формы кіравання, так, большасць інструментаў будзе ў руках гаспадара прэзідэнта. Канешне ж, там ёсць розныя варыянты. Мадэлі прэзідэнцкай рэспублікі ёсць таксама вельмі розныя. Ёсць там амерыканская, ёсць французская і гэтак далей. Вось, што будзе запрапанаванае ў канчатковым выніку і ці будзе гэта ўвогуле запрапанавана, трэба пачакаць і паглядзець, якія будуць прапановы.
Якая рэакцыя польскіх палітыкаў? Па шчырасці, канешне ж, палітыкі, якія звязаныя з сённяшняй кааліцыяй, яны так з усмешкай на ўсё гэта глядзяць і не асабліва ў гэта вераць. Ось. А ёсць людзі, якія наўпрост кажуць, што новая канстытуцыя Польшчы патрэбная. Ну, напрыклад, шматлікія палітыкі канфедэрацыі, напрыклад, яны таксама падтрымліваюць увогуле ідэю новай канстытуцыі. Дарэчы, мы неаднакратна так казалі ў нашым падкасці, што яшчэ некалі там, яшчэ там пару гадоў таму нават канфедэрацыя прапаноўвала зрабіць канстытуцыйны рэсет, так, то бок такую перазагрузку. Бо у сённяшняй дзяржаве ну нешта дакладна не працуе, так, ну прынамсі вось дастаткова паглядзець на споры вакол пракуратуры, вакол судоў, вакол канстытуцыйнага трыбуналу, які, скажам так, ну можна сказаць, што нібыта існуе, але яго няма. Такі канстытуцыйны трыбунал Шрёдзінгера, так. Вось палова палітыкаў кажа, што ён ёсць і яму давярае, а другая палова кажа, што гэта ўвогуле не канстытуцыйны трыбунал, а нейкая проста сустрэча сяброў суддзяў, так. Нават можна паглядзець на сустрэчу вось у Вашынгтоне Трампа, Зеленскага і еўрапейскіх лідараў. Ніхто не паехаў ад Польшчы ў выніку. Мы пра гэта паразмаўлялі яшчэ, але мне падаецца, што гэта таксама вось яскравы прыклад, ува што гэта ператвараецца. Пры гэтым па шчырасці я, напрыклад, таксама ў нашым падкасці казаў, калі вось мы размаўлялі пра канстытуцыйны рэсет, што я ўвогуле падтрымліваю ідэю, каб зрабіць канстытуцыйны рэсет. Вось, толькі пытанне, на якіх умовах. Ну, не асабліва веру, што вось так прэзідэнт, павалаўшы, стварыўшы нейкую там раду, можа вось гэта ўсё змяніць. Усё ж такі гэты працэс павінен адбывацца крыху інакш і дакладна не павінен быць падпадкаваны волі нейкай адной палітычнай сілы. Але слухай, што на гэты конт думаюць грамадзянкі і грамадзяне Польшчы? Вось які лад палітычныя самі хочуць? І вось тут ёсць такая, скажам так, неспадзяначка, бо сярод палякаў, згодна з апытаннямі, больш за палову палякаў лічаць, што больш улады павінен мець прэзідэнт. Ось. І тут, канешне ж, там, здаецца, 50-55%. Ось. Што больш улады павінен мець прэм'ер, падтрымліваюць 300 з кавалачку. Ось, то бок, ну, бачыце, выразны вынік, і палякі хочуць мець вось, менавіта такую больш сканцэнтраваную, больш цэнтралізаваную уладу, дзе вось ад волі аднаго чалавека будзе залежаць нашмат больш. Чаму так? Ну, тут ёсць розныя тэорыі. Ёсць такая тэорыя, што ўвогуле ў нашай частцы Еўропы ёсць схільнасць людзей да вось такой сістэмы ўлады, дзе адзін чалавек вырашае нашмат больш. Нібыта таму, што, па-першае, гэта прасцей. Гэта значна простшая мадэль, бо парламенцкая дэмакратыя, яна скамплікаваная, ось, яна складаная. Шмат партый, ну, вы самі нават часам бачыце, што некаторыя змены, каб увесці, то гэта доўгі працэс, бо партыі павінны дамаўляцца паміж сабой, спрабаваць знайсці нейкі кампраміс, так. А калі будзе адзін чалавек, ось, які будзе вырашаць большасць гэтых пытанняў, канечне, гаворка ідзе не пра тое, каб стварыць сістэму, як у нашай з вамі краіне, адкуль мы паходзім, бо там гэта ўжо, скажем так, суперпрэзідэнцкая рэспубліка, то ўсё ж такі вось так значна прасцей. Плюс нават выбары, паглядзіся, выбары ў Польшчы прэзідэнцкія заўсёды традыцыйна нашмат больш папулярныя, так. Бо таксама конкурс паміж там некалькімі людзьмі, у канчатковым выніку паміж дзвюма асобамі, так. І гэта таксама значна прасцей. Ось. Гэта больш зразумела для вялікай колькасці людзей. Тая сістэма, якая існуе ў Польшчы, часам яе называюць такой гідрай. Ось. Бо выканаўчая ўлада, экзекутыва так званая, яна фактычна двухгаловая. Ось. Пры гэтым адна галава вельмі вялікая, гэта ўрад, а другая такая маленькая побач. Ось. Гэта прэзідэнт. Але гэта маленькая галава можа вельмі моцна кусацца. Ось. І мы гэта бачым на прыкладзе, напрыклад, розных ветаў, калі нейкія змены проста немагчыма ўвесці. Дарэчы, вось вам банальны прыклад. У 23-м годзе 75% людзей прыйшлі
і выбралі новую ўладу. І новая ўлада просто абсалютна не мела ніякіх амаль што інструментаў для таго, каб уводзіць нейкія змены ў гэтай краіне. Бо ўлада, якая прайграла, захавала ў сваіх руках прэзідэнта і, напрыклад, яшчэ розныя іншыя інструменты, напрыклад, намеснікаў генеральнага Мгм. пракурора, так, якіх нельга змяніць. Гэта, дарэчы, увёў ПіС за некалькі месяцаў перад тым, як прайграць фактычна выбары ў 23 годзе, так. Якіх нельга замяніць на пасадах без згоды спадаря прэзідэнта. Ну, то бок разумееш, сістэма ўсё ж такі яна вельмі дзіўная, так, і шмат што ў гэтай сістэме не працуе. Кирилл, твоё меркаванне ўсё ж такі. Наколькі рэальна, што Караль Наўродскі прывядзе да таго, што новую канстытуцыю прымуць? Ну, на мой погляд, па шчырасці, на дадзены момант шансы невялікія. Я не ўпэўнены, што, па-першае, што камусьці гэта патрэбна сапраўды. Бо, ведаеш, вельмі файна, напрыклад, распачаць нейкі працэс і проста гуляцца на тым, што гэты працэс ідзе. Ось, ізноўку палярызацыя грамадства, ізноў нейкая там грызня, скажам так, пад дыванам, ось, бо гэта будзе проста выдатная тэма, насамрэч. З другога боку, каб прыняць новую канстытуцыю, патрэбна 307 галасоў. Ось, я просто не ўяўляю сабе, як гэтыя палітычныя сілы маглі б дайсці да нейкага кансэнсусу ці кампрамісу, каб вось сабрацца разам і прагаласаваць такой большасцю. Або, ну, на хвіліначку, але ўсё ж такі ў права і справядлівасці нават 200 галасоў няма. Ось, і нават калі палічыць іх разам з канфедэрацыяй, нават з кавалачкам ПСЛ, і нават з партыяй разам, то ўсё ж такі не будзе нават звычайнай большасці, якая складае 230, а што ж казаць пра 307. Так вось, калі гаворка пра шансы, я не бачу таго, каб нешта такое магло быць уведзенае на дадзены момант. Але ў нейкай перспектыве, скажем так, магчыма, 10-15 гадоў, калі людзі ўжо канчаткова стамяцца вось гэтым дуополем, падзелам паміж правам і справядлівасці грамадзянскай платформы, які ўсё ж такі, ну, деструктыўны для гэтай краіны, то, магчыма, вось ужо будзе, скажем так, вырасце тая падтрымка для гэтай ідэі сярод грамадства, каб фактычна такі працэс распачаць. Пытанне толькі, у які бок гэта пойдзе, бо я па шчырасці з'яўляюся прыхільнікам менавіта канцлерскай сістэмы. Бо парламенцкая дэмакратыя гэта, на мой погляд, тое, што з'яўляецца, ну, найлепшым варыянтам. Тым больш, што мы з вамі самі паходзім з краіны, дзе ўсё пачалося з таго, што ўвялі прэзідэнцкую рэспубліку. І я думаю, усе добра разумеюць, што адбывалася пазней. Ось, і ўвогуле ў нашай частцы свету, здаецца, яшчэ проста няма такіх глыбокіх традыцый, бо ўсё ж такі мы тут перажывалі розныя этапы развіцця, так, і парламенцкая дэмакратыя для нашай часткі Еўропы з'яўляецца нечым яшчэ ўсё ж такі даволі новым, так. Ось, і няма гэтай выпрацаванай традыцыі. З цягам часу, магчыма, яна выпрацуецца. Ось, і канцлерская сістэма, на мой погляд, была б найлепшай і была б забеспячэннем ад таго, каб краіна скацілася ў нейкі аўтарытарызм ці там нешта яшчэ горшае. Вось, Мгм. але ў такім выніку, хутчэй за ўсё, нам трэба было б адмовіцца ўсё ж такі ад непасрэдных выбараў прэзідэнта грамадзянамі і, напрыклад, прэзідэнт выбіраўся бы з узграмадзеннем народовым, то бок нацыянальным сходам, з нейкай там, напрыклад, большасцю галасоў у 3/4. Напрыклад, у такім выніку палітычныя сілы проста былі б змушаныя да таго, каб шукаць нейкага нейтральнага кандыдата, якога яны маглі б кампрамісна разам выбраць на пасаду главы дзяржавы. Окей, давай крыху паразмаўляем увогуле, якая гісторыя канстытуцыі вось гэтых новых, не будзем да Рэчы Паспалітай другой вяртацца. Як увогуле так атрымалася, што Польшча атрымала такую канстытуцыю, як ты кажаш, гідру, што быццам бы не да канца парламенцкая рэспубліка і дакладна не прэзідэнцкая. Так, это не до конца чыста парламенцкая рэспубліка, бо вось у прэзідэнта ёсць некалькі, вельмі не шмат, але ўсё ж такі некалькі вельмі важных інструмент. Так вось, калі толькі была адноўлена так поўная незалежнасць дзяржавы пасля палітычнай трансфармацыі ў 89 годзе, і прэзідэнтам стаў Лех Валенса, увогуле на той момант у Польшчы дзейнічала яшчэ так званая малая канстытуцыя.
Вось то бок такая тымчасовая. Вось яна была у нечым там збазаваная на канстытуцыі Польскай Народнай Рэспублікі з некалі Мгм. там з пакетам цэлых зменаў, але карацей. Гэта была такая прэзідэнцкая, не прэзідэнцкая, а парламенцка-прэзідэнцкая рэспубліка. Вось дзе ў прэзідэнта было даволі шмат розных інструментаў уплыву. Напрыклад, прэзідэнт мог назначаць некаторых міністраў. Вось некаторыя міністры залежалі толькі ад прэзідэнта. А, Але пасля ўжо была створаная так званая констытуанта, то бок орган, які займаўся выпрацаваннем новай канстытуцыі, і у той момант таксама ішлі розныя споры. Напрыклад, Лех Валенца быў вельмі, ну увогуле Лех Валенца вельмі спецыфічны чалавек, і мы сапраўды пра яго здымем абавязкова выпуску, бо гэта хадзячы чалавек мем, гэта глыба. Вось проста. Карацей, у яго была ідэя, каб увесці ў Польшчы так званыя указы прэзідэнцкія, якія мелі б сілу законаў. То бок, ну, я думаю, беларусам не трэба, скажем так, тлумачыць, што гэта такое, як гэта выглядае. Так? То бок, без згоды парламенту, волей аднаго чалавека можна нешта ў краіне вось адразу змяніць, і ніхто не павінен з ім пагаджацца ці не, бо гэта проста ягонае права. Так? Усе мы ведаем, да чаго гэта можа прывесці. У выніку была прынята ў 97 годзе вось такая канстытуцыя, якая ёсць на дадзены момант. Была ўведзеная рэспубліка парламенцкая з, скажем так, нейкім перахілам, так у прэзідэнцкі бок таксама. І мы з ёй жывём у дадзены момант, хаця ўвесь час раздаюцца нейкія там галасы, што трэба нешта замяніць. І, дарэчы, права і справядлівасць там 15 гадоў таму мела там некую ідэю, вось, ну, гэта такі так званы вось пераход да чацвёртай рэчы паспалітай, так, пра якую мы распавядалі ў нашай падкасці. Таксама, напрыклад, у 2018 годзе, калі святкавалася стагоддзе аднаўлення польскай незалежнасці, Анджэй Дуда, ані з брускі, ні з петрушкі, як кажуць па-польску, выскачыў вось як трус з капелюша з прапановай падчас прамовы ўрачыстай, што вось нам трэба распачаць працэс працы над новай канстытуцыяй. Але, ну, на жаль, для яго ніхто нават з права і справядлівасці ніяк асабліва не зарэагаваў на ягоныя словы, вось, і яно неяк проста вось прайшло міма, скажем так, і, здаецца, ўжо ніхто пра гэта не памятае. Для мяне было цікава, што быццам бы першым ці найбольш гучна пра падтрымку зменаў канстытуцыі сказаў Саламір Мэнсон. Так, ну і гэта вось тая тэма пра рэсэт канстытуцыйны, пра які я казаў, так што канфедэрацыя вельмі даўно мае гэтую ідэю. Адзінае, што іншыя палітычныя сілы, ані права і справядлівасць, ані грамадзянская платформа гэтага не падтрымлівалі. А тое, што ўвогуле трэба нешта зрабіць, гэта падтрымліваю нават я. Толькі пытанне, як гэта зрабіць. Хто гэта будзе рабіць, як будзе выглядаць працэс. Бо, прабачце, але калі мы створым нейкую новую канстытуцыю пад нейкую адну палітычную сілу, то мы скончым вельмі дрэнна. І калі нават нашы гледачы, напрыклад, якія з вельмі моцна правымі поглядамі, а такіх у нас не бракуе, то калі вы, дражынькі, думаеце, што калі будзе створана канстытуцыя пад толькі правыя палітычныя сілы, то гэта будзе проста так званая такая ж дыктатура. Я лічу, што Польшча ў дадзены момант не гатовая на прыняцце новай канстытуцыі. Гэта па-першае. Грамадства занадта палярызаванае. Падзел, як мы самі бачым падчас апошніх выбараў, ну, даслоўна, 50-50. Так? І, на мой погляд, проста немагчыма дайсці да некага кампрамісу, каб стварыць нейкі сапраўды якасны дакумент. Дакумент, які пратрымаецца, ну, хаця бы некалькі дзесяцігоддзяў. І некалькі гэта не 2 і не 3, а хаця б 7. То бок у выніку такіх прац, на мой погляд, мы прыйдзем да таго, што проста напружанасць у грамадстве будзе яшчэ проста большая, бо канстытуцыя будзе адпавядаць толькі невялікай большасці грамадзян гэтай краіны. Ну, уласна, прыкладна пра нешта такое кажа Саламір Мэнсон, калі кажа пра патрэбу новай канстытуцыі. Ён распавядае, як канстытуцыя змянялася з жадання розных палітычных сілаў, якія там нешта камбінавалі і думалі, што вось наш будзе прэзідэнт, а не наш парламент, і таму гэта прывяло да таго, што ёсць зараз. І трэба вырашыцца з нейкай адной сістэмай, ці гэта будзе парламенцкая, ці гэта будзе прэзідэнцкая,
але зрабіць так, каб гэта не было вось на карысць нейкай пэўнай палітычнай сілы, а калі было на карысць краіны. Дарэчы, напішыце, калі ласка, у каментарах, што вы думаеце, якая палітычная сістэма ўсё ж такі лепшая, ці прэзідэнцкая, ці парламенцкая, ці можа ўсё ж такі такая, якая зараз у Польшчы. Напішыце, калі ласка, нам вельмі цікава, абмяркуем у каментарах. Вучыце польскую мову ў школе польскім і так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Яскравая падзея мінулага тыдня, яка адбылася на самым пачатку, але яна абмяркоўваецца дагэтуль, сустрэча Трампа і Владзіміра Зеленскага з еўрапейскімі лідарамі ў Вашынгтоне. І там не аказалася Польшчы, краіны, якая знаходзіцца побач з Украінай, якую можна нават лічыць прыфрантавой у пэўных умовах, і праз якую, зразумела, ідзе шмат тэхнікі, дапамогі Украіне. Як так атрымалася? Так, у Вашингтоне адбылася сустрэча, дзе былі прадстаўнікі розных краін, між іншымі Францыі, канечне, Вялікабрытаніі, Германіі і нават Фінляндыі. Але не было аніводнага прадстаўніка Польскай Рэспублікі. І цягам некалькіх дзён мы маглі назіраць, скажам так, грызню паміж маленькім палацам і вялікім палацам, і ўвогуле паміж двума галоўнымі палітычнымі сіламі ў краіне, наконт таго, што сталася, ці гэта поўны правал польскай дыпламатыі, і ўвогуле, як так, Польшчы няма, хаця Польшча ўсё ж такі, я думаю, все згодны, у нашым рэгіёне мае найвялікшую роль. Так. Вось, бо гэта адна з найвялікшых краін тут. І праз Польшчу адбываецца ўвогуле ўся лагістыка, звязаная з дапамогай Украіне. Ну і ўвогуле Польшча доўгі час прэтэндавала на такога ролю галоўнага сябра, мне падаецца, Украіны, якая таксама дапамагала лабіяваць пэўныя рэчы і дабівацца дапамогі для Украіны ад іншых краінаў там ЕС, напрыклад. Але тут проста трэба вярнуцца да той складанасці польска-украінскіх стасункаў, пра якую мы шмат разоў таксама казаць. Так, то бок гэта ўсё ж такі такая любоў-ненавісць крыху адначасова. І ў выніку, так як, я думаю, усе заўважылі, у Вашынгтоне не быў ані Караль Наўроцкі, ані Дональд Туск. Пры гэтым увесь час, яшчэ да самай сустрэчы амаль што, нават я памятаю, што раніцай перад гэтай сустрэчай у польскіх СМІ абмяркоўвалася, што, магчыма, ўсё ж такі нехта там паедзе. Так, і што, прынамсі, нават у кулуарах гэтай сустрэчы будзе, напрыклад, нейкі там прадстаўнік каманды Карля Наўроцкага хаця ж бы, так, ці там, напрыклад, хаця ж бы Сікорскі, так, нехта, хто зможа, скажам так, прынамсі, лабіяваць нейкія польскія інтарэсы. У выніку не было нікога. І так, паўстае проста адно вялікае пытанне. А ці польская дыпламатыя ўвогуле нешта можа і нехта значыць? Я, па шчырасці, і сам задаваўся гэтым пытаннем некалькі дзён. Бо, на мой погляд, можа, гэта і не правал усё ж такі, але гэта знак увогуле для польскага грамадства ў тым, што польскія палітычныя эліты ўсё ж такі нешта робяць не так. І тое, што Польшча не ўдзельнічае ў такіх перамовах, проста азначае слабасць гэтай краіны на дыпламатычным полі. Вось, і гэта, сапраўды вельмі дрэнна. Ось, я шмат разоў казаў у нашым падкасце, што трэба краіне на міжнароднай арэне вучыцца будаваць масты, ствараць нейкія малыя кааліцыі, так, то бок, вось, будаваць стасункі і адносіны з некаторымі краінамі-суседзямі, напрыклад, і гэтак далей. Гэта працэс, які цягнецца вельмі доўга. Гэта заўсёды інвестыцыя на будучыню, так, і стварэнне вось такіх вось кааліцый, такіх сяброўскіх, партнёрскіх стасункаў з некаторымі краінамі часам займае шмат гадоў, так, але у далейшай перспектыве гэта, канечне, табе вяртаецца, так. Вось, дарэчы, права і справядлівасць, як я таксама шмат разоў казаў, вось менавіта ў такіх гульнях было заўсёды вельмі слабае. Права і справядлівасць хлопае дзвярыма, абражаецца на ўсіх. Ось, прынамсі, на еўрапейскім нашым дворыку права і справядлівасць паводзіла сябе як Великабрытанія перад Брэксітам. Так, то бок рассварыцца з усімі, сядзець надуўшыся, ось, і, карацей, у выніку ты проста траціш на гэтым, як краіна. Давай да сутнасці справы. У выніку ні Караля Наўроцкага, ні Дональда Туска не было. Якія ёсць асноўныя тэорыі?
Калі гаворка пра асноўныя тэорыі, то так, першая з тэорый гэта тое, што проста ўсе настолькі рассварыліся ў нас паміж сабой, што гэта ўжо дайшло і да Амерыкі, і проста амерыканцы таксама не ведалі асабліва, што рабіць. Так, бо, скажам так, ідуць галасы і ад ураду, што вось не трэба не запрашайце прэзідэнта, ідуць галасы ад каманды прэзідэнта, што вот вось гэтага немца Туска, калі ласка, таксама не запрашайце. Тым больш, што у вас ужо адзін немец ёсць, Фрідріх Мерц. Так. Такія от, я бачу такія твіты і такія выказванні з боку некаторых палітыкаў правай справядлівасці ўвогуле правага боку. Такая больш верагодная, на мой погляд, ўсё ж такі тэорыя, што з аднаго боку Владзімір Зеленскі не асабліва хацеў бачыць за гэтым сталом перамоваў Карля Навроцкага. Бо мы ведаем, што паміж імі стасункі такія, ну, пакуль што яшчэ вельмі халодныя, так, і яны сварыліся завочна падчас прэзідэнцкай кампаніі ў Польшчы. З іншага боку, таксама, я думаю, нашы гледачы ведаюць, што Дональд Трамп, ён не любіць Дональда Туска. Ступень гэтай нелюбові ацаніць складана, вось, але галасы з інсайты, скажам так, ёсць розныя, што гэта проста ад нейкай непрыязні да такой проста ненавісці насамрэч ужо. Вось, што Дональд Туск сабе там, скажам так, пазваляў, мы памятаем, ён назваў Дональда Трампа рускім агентам. Вось, і таксама падчас таго, калі Дональд Туск быў яшчэ прэзідэнтам Савета Еўрапейскага Саюза падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа, што ўжо нават у той момант стасункі паміж імі былі, ну, вельмі недобрымі. Вось. То бок, карацей, з аднаго боку Зеленскі не хоча Навроцкага, з іншага боку Дональд не хоча Дональда. Так, ну вось, і што рабіць? І ў выніку выйшла так, што не зрабілі нічога. Проста вырашылі, што ад Польшчы не будзе нікога на гэтай сустрэчы. Вось ёсць яшчэ і трэцяя тэорыя пра тое, што ці Карл Навроцкі ўвогуле гатовы быў для такой сустрэчы. Бо трэба разумець, што Карл Навроцкі гэта вельмі зялёны і свежы чалавек у палітыцы. Я падтрымліваю сваё меркаванне пра тое, што ён не гатовы да ролі прэзідэнта такой краіны, як Польшча. Магчыма, для невялікай краіны з насельніцтвам у 500 000 чалавек ці там мільён, так, магчыма, ён бы і быў гатовы. Але ўсё ж такі Польшча гэта вялікая краіна, найвялікшая краіна ва ўсходняй Еўропе, ну, акрамя вось там, канечне ж, Украіна, так, ну, вось сярод Еўрапейскага Саюза, скажам так, так? Вось у гэтай частцы Еўрапейскага Саюза. То бок краіна, якая значыць сапраўды даволі шмат. Вось, а у Карля Навроцкага досведу ў палітыцы насамрэч вельмі мала. І ад яго інаўгурацыі да гэтай сустрэчы прайшло толькі там 2 тыдні, скажам так, так. То бок ён яшчэ не набраўся досведу. І нават калі праўда тое, што кажуць пра тое, як выглядала размова Карля Навроцкага з Дональдом Трампам па тэлефоне падчас тэлеканферэнцыі, дзе ён нібыта па-першае, распавядаў Дональду Трампу пра тое, як палякі пагналі бальшавікоў у 20-м годзе, і яшчэ павучаў Дональда Трампа, што яму рабіць з Владзімірам Пуцінам. Ну, гэта, канечне, інсайты. Мы не маем запісу гэтай размовы, не маем стенаграмы гэтай размовы. Вось, і ўсей праўды мы ніколі не даведаемся. Вось. Але калі ўсё было так, як кажуць гэтыя інсайты, то прабачце, але гэта правал. Ось, і Карлю Навроцкаму дакладна трэба ў такім выпадку змяніць дарадцу. Бо такім чынам размаўляць з Дональдом Трампам, эга якога большая, сапраўды большая за галактыку Млечны шлях, ось, то гэта сапраўды вялікая памылка і дрэнны знак на адносіны паміж Дональдом Трампам і Карлем Навроцкім. Бо Дональд Трамп дакладна не любіць, калі яго нехта ў нечым павучае. Ён не асабліва слухаецца сваіх дарадцаў, ось, і ён акружыў сябе людзьмі, якія больш ківаюць яму галавой, чым кажуць нешта насуперак. І проста вельмі добра паказвае ягоны характар той, як выглядала ягоная адміністрацыя падчас папярэдняй кадэнцыі, дзе ўсе людзі, якія знаходзілі ў сабе сілы, каб сказаць нешта супраць ягонага меркавання, адразу выляталі з каманды. Вяртаючыся да тэмы, Карль Навроцкі ўсё ж такі, на мой погляд, дакладна
не гатовы яшчэ да такіх настолькі сур'ёзных перамоў. Ну і тут, канешне, акрамя досведу яшчэ проста ёсць пытанне з мовай. Ось, ходзяць чуткі, што мы яшчэ не асабліва мелі шмат шансаў, каб паслухаць, як вучыць Караль Наўроцкі па-англійскі. Ось, але з таго, што можна знайсці ў інтэрнэце, што ён больш-менш ведае, але не на такім узроўні, каб вось мець магчымасць настолькі добра сябе адчуваць сярод вось гэтых еўрапейскіх лідараў, якія паміж сабой у кулуарах спакойна размаўляюць свабодна па-англійскі. Ось, дарэчы, Дональд Туск размаўляе свабодна. Некалі ў яго была вялікая праблема з гэтай мовай, але будучы на пасадзе ў Еўрапейскім Саюзе, ён яе выразна пацягнуў, хаця з вельмі выразным акцэнтам, але акцэнт тут, скажам так, значэння ўжо не мае, галоўнае перадаць сутнасць. Слухай, зараз перайдзем да наступнай тэмы, і гэта будзе такі мосцік. Я яшчэ чуў з тэорыі, што сам Караль Наўроцкі адмовіўся праз тое, што, ну, не гатовы не ў сэнсе нейкім такім экзістэнцыйным, а проста не гатовы, бо ён адчуваў, што ён не справіцца. І што там дакладна будзе пытанне таксама і нейк пэўных гарантыяў, і яно сапраўды было. І там трэба будзе неяк адмаўляцца ад таго, што Польшча будзе дасылаць салдат ва ўкраіну, то бок трэба будзе казаць, што так, мы за гарантыі бяспекі, але салдат мы не адправім, бо нашыя людзі так не хочуць. І гэта быццам бы ставіла Караля Наўроцкага ў патэнцыйную нейкую небяспечную, незразумелую сітуацыю, бо сапраўды, як ты кажаш, досведу яшчэ няма, ён там нікога не ведае асабіста, і трэба будзе вось так неяк прадстаўляць Польшу, што быццам бы мы за, але быццам бы мы супраць, і неяк там вось складаная была для яго сітуацыя. Вось, і давай вось пра гэта і пагаворым зараз. А што ўвогуле, як мы ведаем з даследаванняў грамадзянскай думкі, што думаюць палякі вось па розных пытаннях, там, ці трэба перамір'е, ці можа Польшча адправіць сваіх салдатаў для вось гэтым у рамках гэтага мірнага кантынгенту ў Польшчу. Калі гаворка пра грамадскую думку ў Польшчы, то палякі перадусім супраць таго, каб польская армія нейкім чынам удзельнічала ў вось гэтым ці мірным кантынгенце, ну ці ўвогуле нейкім чынам на тэрыторыі Украіны. Палякі супраць, і гэта большасць, яна вельмі выразная. У розных даследаваннях даходзіць нават да 70 там некалькі адсоткаў. Ось, то бок, ну, даследаванні ёсць розныя на працягу, напрыклад, там апошняга года, так, скажем так. Так ці інакш, гэта большасць, яна вельмі выразная. І ніякая палітычная сіла ў Польшчы ў дадзены момант не выкажацца падтрымку таго, каб польскія жаўнеры, польскія салдаты удзельнічалі ў гэтай вайне, нават калі будзе перамір'е. Ось. Бо палякі вельмі баяцца таго, каб іхняя краіна была ўцягнутая ў вайну з Расіяй. Так? А фантомныя болі пасля іншых войнаў з Расіяй, яны застаюцца дагэтуль. Так, то бок палякі выдатна разумеюць, чым гэта можа скончыцца. Але слухай, а ці няма так. такога, што калі Польшча не будзе займаць вось актыўную пазіцыю і з іншымі краінамі забяспечваць пэўныя гарантыі ўкраіне, то Расія ў любым выпадку прыйдзе сюды. Польшча гэта і так лагістычны хаб, праз які ідзе амаль што ўся дапамога, і Польшча так ці інакш у гэтым працэсе удзельнічаць будзе. Адзінае, што палякі проста не хочуць. Дарэчы, гэта тэма ў нашым падкасці таксама вельмі шмат разоў праходзіла так, што з'яўлялася, што Польшча, польскі жаўнер, вось насупраць расійскага жаўнера, недзе там на мяжы паміж Украінай і Расіяй, гэта для палякаў проста нейкі кашмарны сон. Ось, і я не бачу таго, каб увогуле нейкая палітычная сіла на гэта вырашылася. Бо гэта будзе азначаць адразу палітычную смерць. Проста адразу, скажем так, без варыянтаў. Што па іншых пытаннях? Вось што палякі думаюць пра перамовы? Калі гаворка пра іншыя пытанні, то палякі, конечно, перадусім увогуле не давяраюць Владзіміру Пуціну ніякім чынам. Вось, ну і увогуле, скажем так, мне здаецца, што ніводны нармальны чалавек Владзіміру Пуціну не давярае. Вось, таму мне вялікія пытанні да Дональда Трампа у тым, што ён робіць, але добра, гэта ўжо іншая тэма.
Палякі не вераць у тое, што можна дасягнуць з Владзімірам Пуцінам нейкага устойлівага паразумення, так, якое будзе азначаць фактычна мір. Вось. І палякі пры гэтым падтрымліваюць падтрымку Ўкраіны. Вось, калі толькі вынуць з гэтай падтрымкі ўдзел польскіх жаўнераў у нейкім там працэсе. То бок польскае грамадства, калі паглядзець увогуле на розныя там пытанні цягам апошніх там месяцаў, польскае грамадства разумее ў тое, што Украіну трэба падтрымаць і працягваць падтрымліваць. Украіне трэба даваць зброю, дапамагаць там, іншымі рознымі спосабамі, перадусім, канечне, з амуніцыяй і гэтак далей. Вось, пры гэтым палякі супраць абсалютна таго, каб перадаць нейкія там тэрыторыі Расіі, так, бо я думаю, што шмат хто проста памятае, як гэта адбывалася 80 там з кавалачкаў гадоў таму, так, і што ёсць усё ж такі меркаванне, і яно, здаецца, перамагае ў грамадскай думцы, што ім дай толькі палец, яны табе з часам адкусіць усю руку. Вось. І прыкладна такі падаход сярод палякаў бачылі. Мы абмеркавалі ўсё, што хацелі сёння. Да сустрэчы не ў наступную сераду, а да А ў сустрэчы ў суботу? суботу на нашым спатканні офлайновым у Варшаве. Калі ласка, прыходзьце, клічце сяброў і сябровак, пішыце ў соцсетках, што вы пойдзеце і заклікаеце сваіх падпісчыкаў і падпісчыц прыходзіць. Вось, сустрэнемся, запішам выпуск, пагутарым, пагаманім, добра правядзем час, нават конкурс будзе, як мінімум адзін. Вось, таму прыходзьце, запісвайцеся, мы будзем вас вельмі чакаць. Да сустрэчы ў суботу.